Вітаю усіх! Ви на каналі Bike Travel Беларусь. Зараз я знаходжуся у Якутскіх гарах. Гэта парк актыўнага адпачынку. Сёння 15 верасня. Марафон. Першы дзень марафона быў учора, 14 верасня. Сёння я буду удзельнічаць у велазаездзе на 45 кіламетраў. Мясцовасць тут такая даволі халмістая, рэльеф вельмі цікавы, маршрут таксама цікавы. Надвор'е зараз крыху такое пасмурнае і крапае невялічкі дожджык, але на дзень абяцаюць цудоўнае, цёплае, сонечнае надвор'е. Пачатак 9 раніцы. Людзі толькі падцягваюцца на лакацыю. Некаторыя яшчэ, мабыць, спяць у палатках. Тут вось такі палатачны гарадок, лагер у нізіне знаходзіцца. Ось кропка старту, ось зараз за мной. У 12 гадзін дня будзе старт майго заезду. А зараз я покуль пахажу тут, пагляжу, што цікавага ёсць, размаўляю з людзьмі, некаторыя ўжо мяне пазналі, і гэта вельмі прыемна. Еду, як звычайна, на сваім МТБ LTD Gravity 980. Мой стартавы нумар. І вось выглядае гэта сперадзе, вось так вось. Караценька хочу рассказать про фестываль «Касперскі рэйс». Гэта спартыўны фестываль для ўсіх тых, хто любіць актыўны адпачынак на прыродзе. Для аматараў бега ёсць дыстанцыі 5, 10, 21 км. Для самых моцных і цягавітых ультра-трэйл 160 км. Веласіпедныя дыстанцыі 20, 45, 90 і веламнагаддзёнка 90 і 160 км. Для тых, хто любіць прыгоды, прыгодніцкая гонка. Каманда з 2 чалавек наведвае зададзеныя кропкі, арыентуючыся па карце і змяняючы віды спорту. Бег, ровар, спецэтапы. Для дзяцей ёсць дыстанцыя дзіцячы трэйл, каля 1,5 кіламетра даўжынёй. Усе маршруты пракладзены па ўзгорках Дзяржынскага раёна. Там вас чакаюць адны з самых прыгожых краявідаў Беларусі. Грунтовыя дарогі і сцежкі, і нават участак старажытнай брукаванкі. Шмат спускаў і ўздымаў, лясы, лугі і брады праз невялікія рэчкі. Маркіроўка маршруту на ўсіх трасах, электронная адзнака, дакладны хранаметраж вынікаў, медалі на памяць фінішорам, пункты падтрымкі з піццём і перакусамі на дыстанцыі, гарачае харчаванне для ўсіх фінішораў, таксама камеры захоўвання, распранальні, туалеты, а таксама гарачы душ і лазня, кемпінгавая зона для ўдзельнікаў спаборніцтваў і балельшчыкаў, падрыхтаваныя месцы для намётаў, вада, дровы. Для ўдзелу трэба зарэгістрыравацца на сайце і аплаціць стартавы ўзнос. На гэтым банары, сябры, напісаны ўсе ўдзельнікі веламарафону «Касперскі рэйс». Вось веламарафон 45, ідзе мой нумар, а вось і мой нумар 4315. Узяў з сабою ізотонік Max Motion, куплены на Wildberries, і зараз закінем таблеточку у флягу. Штосьці
з'їсти захотілося, треба купити хот-дога. Не устраивать завалы. Мы постарались тут силами Николая убрать все машины с подъездной дороги. Не слышно вообще. Вам кажется, что вы кричите. Прогнозом вроде как не было дождя вообще, по крайней мере вчера вечером я смотрел, сегодня утром еще не обновлял. Все, пожалуйста, берегите себя. Классная погода, классное настроение, классные люди. Почти у нас было вчера без травм, только один, по-моему, или два человека навернулись. Поэтому будьте, пожалуйста, аккуратны. Еще раз проговорю Михаила слова о том, что склон начинать оттормаживаться вот уже прям там, где начинаются флаги. На финише. Это важно, потому что здесь... 5, 4, 3, 2, 1, погнали! Стартанули на 90. Аккуратно. Блин, вот понесли. Поворот возле сцены достаточно резкий, сразу даунхилл. Смотрите, какой красивый старт потом. Дым, как раз цвет наших цветов Касперского рис 2024 года. Упершыню паспрабаваў тайпаванне. Што такое тайпаванне і для чаго яно выкарыстоўваецца? Кинезіялагічныя стужкі выкарыстоўваюцца ў спорце, медыцыне, касметалогіі. У залежнасці ад разнавіднасці эфект ад тайпавання можа быць розным. Напрыклад, зніжэнне балявых адчуванняў, абарона ад траўм і расцяжэнняў, устраненне ацёкаў за кошт нармалізацыі руху лімфы, павелічэнне цягавітасці пры тлушчаспальных практыкаваннях, тайпаванне суставаў для ўхілення болю і прадухілення траўмаў. Так як у мяне бываюць болі ў каленях пры інтэнсіўных нагрузках, я вырашыў паспрабаваць тайпаванне. Ну что, друзья, у нас с вами остается совсем немного времени до старта очередного нашего этапа. А я хочу рассказать пока что вводную информацию. Вводная информация. До старту застаецца 15 хвілін, тому треба йти і займати саме ліпше місце. Зняў толькі пачатак свайго заезду, пакуль ехаў па асфальту, бо далей ужо было не да гэтага. Сябры, ну вось я і фінішировал. Приехал на фініш 71-м з 370 удзельнікаў заезда. І лічу гэта вельмі добрым вынікам. Было цяжка, скажу шчыра. Цяжка было не толькі фізічна, але і маральна, але все пераадолена, на фініш прыйшоў, як патрабуецца, все добра, таму можете мяне павіншаваць. Ровар, дарэчы, выглядае больш чыстым, не то, што было на гайне. Ровар быў увесь у гразі заляпаны, зараз ён, ну, амаль што чысты. Калі заехаў у рэчку, то мае тэйп-ленты паадклейваліся месцамі. Я ўжо іх ададраў цалкам. Шкада, што не атрымалася гэта запісаць. Ну, увогуле, на тэлефон здымаць такія спаборніцтвы нерэальна. Бо трэба кіраваць, трэба трымацца за руль і вырульваць з пяскоў, падымацца ў горы. Фінішыруюць. Зараз на вуліцы гарачыня, я ўжо крыху асвяжыўся, крыху адпачыў і зараз пайду ў сталовую. Трэба крыху папоўніць сілы, паесці. Такі квіточак у мяне ёсць, як і ў кожнага фінішора і удзельніка. Зараз пайду ў сталоўку. Вось такая чарга ў сталовую. Трэба крыху пастаяць, нагуляць апетыт. Людзі працягваюць фінішыраваць. Цікава, колькі ехалі? 90 ці 45? Сябры, калі ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можаце гэта зрабіць, адсканаваўшы гэты QR-код. Атрыманыя сродкі пойдуць на пакупку экшн-камеры, пры дапамозе якой кантэнт стане больш якасным і цікавым. Вялікі дзякуй тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто
хто збіраецца гэта зрабіць. Ребята, я знаю, что часть из вас едет на нашем трансфере. Не переживайте, трансфер будет ждать окончания награждения. Здорово, здорово, что безопасность и здравый смысл у нас начинает побеждать. Вот. Я надеюсь, что все насладились летом. Очень верю, что лето у нас еще останется и можно будет еще пару неделек погреться. Вот. А так, огромное спасибо всей команде волонтеров, которая готовила этот старт. Нас было 120 плюс человек. Это только те, кто работал с вами в субботу, воскресенье, а были ребята в пятницу, были ребята в течение нескольких месяцев. Им большое спасибо, без них этого старта тоже не было. И отдельное спасибо большой команде Коли Дубинчика, который занимается на Касперский рейс велосипедными дистанциями. Те велосипедные дистанции, которые вы знаете, это все придумал Николай, кроме одной дистанции, которая не совпадает по своим заявленным параметрам и тому, что получается. То есть вот вело 20, ставшее сильно меньше, это мое творчество в первую очередь. Вот. Все остальное это Николай, за что ему огромное и огромное спасибо. Я думаю, что да, девочки уже торопят, что не готовы, поэтому давайте мы сделаем следующее. Давайте мы разыграем одну лотерею силами любого из волонтеров. Вот кто первый ко мне сюда придет, с его рукой мы и разыграем вот эту вот прекрасную колонку. Да, надо бахнуть, Юрий. Света у нас уже должна быть профессионально открывальщица шампанского. Столько, сколько открывает Света шампанское, не открывает никто. А где наш мужчина утренний со стаканом? Ну, судя по тому, что он был с утра со стаканом, то сейчас он уже где-то в палатке спит. Готовы открывать? И смотрите, дети уже даже не подзывают. Все здесь! Вось такое відэо атрымалася, сябры. Усім дзякуй вялікі за прагляд. Пішыце вашы водгукі. Пака і да новых сустрэч.